Сидя зорко ясно судно на свет Божий увесь. По свете тоне вёска, хоры, сады, лес. Жива ночка огорнула сон целый край. Соловейка отозвался бы на свете май. Ён паўстаў з ініцыятывы былога нашага пробашча айца Венедикта Алексейчука, які сёння ўжо ў сане епіскапскім. Пачалося гэта ў 96-м годзе пабудова, але паступова храм разрастаўся, аздабленне нейкае дадавалася. Сёння вы бачыце, які ён ёсць. Абразы львоўскі мастак маляваў, ён тут жыў у манастыры, у студыйскім манастыры, які быў пры царкве. І праз некалькі гадоў ужо іканастас з'явіўся тут, і потым паступова аздабленне ўжо царкоўнае, тут абразы, это ўжо цягам гэтых наступных гадоў гэтыя абразы з'явіліся тут. Сёння відаць такі храм як ёсць. Драўляны у традыцыях беларускага драўлянага дойлідства збудаваны, таму што фактычна цэрква ў такіх, ведаеце, дрэва як у нас стаіць, яно не вечна, і храмаў не засталося. У нас толькі ёсць там мініатуры нейкія засталіся, там Траецкая царква у Віцебску там ёсць, але самой такой працяга гэтай традыцыі на Беларусі фактычна няма. І тыя архітэктары, якія рабілі гэты праект, яны вырашылі працягнуць гэтую беларускую драўляную традыцыю, таму і храм у нас драўляны такі. Весело, бачачи множество твоих последовников верных, бо на самой справе войска богатое привел ты благословенный соправдных покутников из магаров и знавцев, что справами любовь свою Богу свечили, твоим прикладом не захвати захопленная. Мы ж ладов богатый урожай оглядаючи, хвалим Господа и тебе прославляем. Як образ дивного твоего человеколюбства ты явил ты всемогутный наш Господи, слугу своего Иезофата, дробивший его добрым пастором и умацевал на борьбу за выратование статка твоего. Славную владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию и всех святых, сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдаймо. Як добрый пастырь отдал душу свою за вечность своих, и принесши себе святую веру заветность усіх. А такого, як і ми, досвідчені во всім, окромя греху, тому приступаємо з одвагою до трона милоти, каб отримать милость і здобыть милоту на свою часовую допомогу. Аллилуйя! І сапраўды, сёння мы шануем святага Зафата на гэтым месцы у асаблівы час. Таму што 12 лістапада 25 год таму, правда не тут, а ў Барунах, перад іконай Маці Божай Барунскай, перша група моладзі, сёння гэта ўжо не така маладая моладзь, маліліся за айцам Янам Матусевічам упершыню адкрыта. І гэта мы лічым датай сапраўды аднаўлення адкрытай публічнай службы служэння нашай царкве уже ў новыя часы пасля доўгага часу пераследу, доўгага часу абмежаванняў. Тая ж дата барунская 25 год таму, яна адкрыла вялікі подзвіг духовы нашых вернікаў і
początek rejestracji organizacji naszych parafiał, wśród jakich i wasza parafia połacka była jedną z pierwszych. Конечно, тому сённяшняя Eucharystia, służba podzięki, to podzięka za wszystkich, kto uключил się w ten podźwig cerkwi. Modlimy się za wszystkich naszych bliskich, jaki za te 25 lat odeszli do Gospoda. Modlimy się za wszystkich żywych, jaki chodzili, a potem przestali chodzić i w tych chramach, i w innych chramach. Тому na samej sprawie, kiedy my mówimy про podźwig, to tak samo i konkretne zadanie dla nas. Kiedy ja uzgadwаю сёння baruny, to nie temu tylko, że w barunach coś tam było 25 lat temu, ale ikonu baruńską Maci Bożej u swój czas, u XVII stuleciu, u połowie XVII stulecia, u baruny powiózł monach bazyliański Józefat Brażyc z Połocka. I on był tu igumenem bazyliańskim. Мир тесен, что бароны у лесу, что Полоцк наша колыска церкви, христианства, духовости, мы складаем одно духовое тело. И у sensie церковnym, и у sensie громадским, национальным. И тому położne parafialne świata, a особливо, ja bym сказал, сённяшнее, to dla nas tak samo nagoda modlić za город, jakim my żyjemy. Modlimy się, конечно, za город, za życharów tego города, ale tak samo za nasze władzy, za wszystkich, kto kłopocica, kali kłopocica, конечно, pra dobro wszystkich nas. U Połocku, конечно, my uzgadwajemy świętego Józefata, jaki był tutaj archibiskupem, jaki przyniósł swoje muczenictwo u Witebsku i choćam, конечно, jagonym ducham lubowi dał wszystkich, dla tych, kto ja go lubił i tych, kto ja go nie lubił, конечно, i my сегодня natchniаться i naprawdę umacować u wiery, nadziei, lubowi. I dla naszych odnowierców, dla naszych bratów rimokatolików, dla naszych bratów prawosławnych i dla tych, kto nawet u Boga nie wierzyć. Тому что это наше задание как раз нести Ewangelia radości, jak nam to nagaduje Papa Franciszek, сегодня, na początku, jeszcze początku trzeciego tysiąclecia chrześcijaństwa. Ale, конечно, w tym kontekście spadczyny my nie możemy nie uzgadać innego wielkiego połaczanina, mianowita Franciszka z Karynu. Człowieka, jaki szmat zrobił jak raz dla, myślenia by skazali, ewangelizacji u tej czas białoruskiej ziemi, przez to, że Ewangelię przekłał na starobiałoruską mowę. Biblia ruska, конечно, nie oznaczała Biblia moskowska, jak raz ruska, to znaczyć na naszej mowa, jaką u tej czas nasi dziady mówili. I, конечно, ja tak spało się, że przyjeżdżał do was szlachem Franciszka z Karyny z Pragi, przez Wilniu, u Prazie był 2 tygodnie temu, u Wilni był tydzień temu i сегодня mogę modlić z wami. Jak podziękować Gospodu za Franciszka z Karynu. My сегодня nie mówimy, pokolki on był wielmi świętym czy mniej świętym. Mówimy, że był człowiekiem rozumnym, jaki rozumna chciał służyć, конечно, swojemu narodu. Uczył się tu u Połocku, u Bernardyna, znaczy u rzymokatolickim kolegi, ale, конечно, sam był związany z wschodnią tradycją i napisał niektóre służby, pierwsze u honor świętych apostołów Piotra i Pawła, u duchu jak raz jedności, to było jeszcze przed Beraścińską Unią, ale jak raz ten duch pojednania, przymirzenia już był dostatkowo żywy jak raz u białoruskich ziemiach. Tak samo nasza spadczyna. Na pewno szmat można by i trzeba skazać сегодня z nagody tego świata. Ale ja chcę podziękować Gospodu za każdego z was i za to, że tego świata wy się składajecie tu.
Świata ma niekoliky etapów. To moment тут naszej boskiej liturgii, to moment uszanowania jak raz tych wielkich wołatów wiery i kultury, пасля праз духовny koncert unizu i prаз braterską agapu, gdzie my zможем naprawdę radować się tym, że Gospod poklикał nas służyć u Jawonym winogradniku. Prаз молитwy świętego Zafata, świętej Eufrasynii Połockiej, świętej Paraskiewy Połockiej i wszystkich świętych, haj błogosławi was Gospodu imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen. Наша парафія, яна мае гэты вось тытул Єзефата Кунцевича, зареєстрована так само у дзяржаўных органах. І таму наше свято тут мы святкуем вельмі ўрачыста, і у Полацку мы заўсёды чакаем і прыязджаюць шматлікія госці, таму што гэта і як асоба Єзефат мае вялікае значэнне не толькі для уніянскай царквы, я думаю, што для ўсёй каталіцкай царквы, але, може, нават так адважна скажу, для ўсяго свету. Таму што тое, што мы бачым у асобе Єзефата, вось тое, што зараз заклікае папа Францішак да таго, каб біскупы, святары выходзілі да людзей, выходзілі да народу, выхадзілі з храмаў. Гэта ўсё здзейсняў Єзефат у сваім жыцці. Можна так сказаць, Єзефат Кунцевич – это святы, ці проста як асоба, як святар, як біскуп, понад часам. Так само ягоныя словы паўтарыў Ватыканскі сабор, што супакой – гэта не адсутнасць вайны, а перш за ўсё справядлівасць. Можа быць, вось такая, скажем, для нас гэта лога ягоная і заклік да нас усіх беларусаў, сённяшніх і тагачасных, каб, можа быць, сапраўды мы ішлі шляхом гэтай справядлівасці, перш за ўсё пазбаўлення ад граху, і тады будзе супакой нашай краіне, калі весь беларускі народ будзе маліцца, будзе святкаваць, будзе радасна сведчыць аб Хрысце, які ёсць збаўца наш,